Запорожжя. Високий берег. Покинутый рай. Калісьці тут было много таких базаў адпачынку, якіх назвалі. Высокі бераг трымаўся да апошняга. А ў гэтым годзе і ён пакінуты. Выстаўлены на продаж. Да ніхто не збіраецца, не спяшаецца яго купляць. Так, кошт, як па беларускіх мерках, нават непрыстойны. Але гэта ж праўдзівы рай. Няўжо не знойдзецца нікога, хто захацеў бы купіць, набыць гэты прыгожы куток на самым беразе возера Малочнага. Побач будуецца вялізны белы дом, гатэль, вакол якога прыгажосць, створаная людзьмі, гаспадарамі, які будуецца, ды ніяк не дабудуецца. Адзіная пані тут ходзіць. Шукае мінулагодняе, пазамінулагодняе, 20-годняе. І не знаходзіць. Бязлюдзія наша зямля. Дзе вы, гаспадары?